Добрый день, шановные сябры. А скажите мне, калі ласка, ці даводзілася вам калі-небудзь ехаць каралевскім шляхам? Не? Тады вам абавязкова трэба пабываць у аграгарадку Пескі Мастоўскага района. Менавіта тут знаходзіцца дарога, якая злучала калісьці две сталіцы Вялікага княства Літоўскага, Вільню і Кракаў. А ці ведаеце вы, у чым розніца паміж вёскай, горадам і мястэчкам? Мястэчка – гэта штосьці сярэдняе паміж горадам і вёскай. Вось зараз мы запрашаем вас у цікавае падарожжа па адным з найпрыгажэйшых мястэчак – Пескі. Гісторыя Песак налічвае некалькі тысячагоддзяў, таму што тут, на берагах Зільвянкі, навукоўцы выявілі каля 10 стаянак і селішчаў старажытных людзей. І кожнае новае пакаленне пакідала свой след на пескаўскай зямлі. Мы прапануем вам прайсці віртуальны квест «Цудаў многа не бывае» па сучасным аграгарадку Пескі. У канцы 19 стагоддзя у вёсцы працавалі два млыны – драўляны і мураваны. Ніхто не памятае, калі быў пабудаваны, але вядома імя гаспадара – Францішак Бубновіч. Яго нашчадкі валодалі млыном до 1939 года. У 60-е гады 20-го стагоддзя драўляны млын згарэў у час навальніцы. Праз 2 гады ён быў адноўлены. У жніўні 2010 года млын быў разбураны, зруйнаваны. Толькі жорны, скінутыя ў ваду, нагадваюць аб яго існаванні. Другі млын у Песках быў каменны. У пачатку 20-го стагоддзя гаспадаром яго з'яўляўся купец Гіллер. Там пальцавалі муку, выраблялі крупы высокага гатунку. У млыне працавала невялікая электрастанцыя, якая давала вёсцы святло. У пасляваенны час будынак млына выконваў ролю зернасховішча, затым склада. Аптэка. Адзін з нямногіх даваенных будынкаў, які захаваўся ў мястэчку Пескіх з тых часоў, калі палова насельніцтва ў ім былі яўрэі, будынак гэты за гады свайго існавання не мяняў свайго прызначэння, і да вайны, і пасля яе тут размяшчалася аптэка. У 2020 годзе аптэка была зачынена і перанесена ў іншае месца. Што будзе з будынкам далей, пакуль што невядома. Спадзяемся, што яго не спасцігне лёс яго суседзяў. І у памяці аб загіўшых земляках у цэнтры вёскі ў 1968 годзе быў насыпаны курган славы. Першапачаткова на кургане была установлена пліта з прозвішчамі загінуўшых землякоў. У 1985 годзе была установлена яшчэ адна пліта з прозвішчамі чырвонаармейцаў, якія загінулі пры абароне мястэчка Пескі у чэрвені 1941 года. У 1993 годзе на месцы кургана быў установлены помнік загінуўшым землякам, святое месца для ўсіх жыхароў вёскі. Калі паглядзець на сучасны касцёл Маці Божай Ружанцовай, то можна падумаць, што трапілі мы сярэдневяковы замак. Спробы настаяцеля касцёла ксяндза Кляпацкага хадайнічаць у 1894 годзе, а пабудове новага каменнага касцёла сустрэлі на сваім шляху шэраг фінансавых і бюракратычных перашкод. Толькі ў 1903 годзе пачаўся збор сродкаў на будаўніцтва. Работы працягваліся да 1912 года. 24 кастрычніка 1915 года касцёл быў адчынены і дзейнічаў да 1939 года. У пасляваенны час будынак касцёла выкарыстоўваўся як склад тытуню, пазней як збожжасховішча. У савецкі час касцёл у Песках быў зачынены, часткова разбураны, і толькі дзякуючы веры і намаганням прыхаджан быў адноўлены ў 1990 годзе. Касцёл – помнік архітэктуры, неаготыкі, пабудаваны з цэглы і бутавага каменю. Гісторыя будаўніцтва і дзейнасці праваслаўнага храма ў Песках з'яўляецца звязучай ніткай паміж мінулым і сённяшнім. Справа ў тым, што ў жыцці ўсё ўзаемазвязана. Тут у Песках, у самым цэнтры мястэчка, размяшчаўся утульны храм святога Іана Багаслова. У 1868 годзе побач са старым пачалі на гандлёвай плошчы будаўніцтва новай і каменнай царквы. Папярэднія работы пачаліся яшчэ ў 1865 годзе, калі за аснову быў узяты праект царквы, пабудаванай у сяле Палонка. Разлічвала на 300 чалавек, архітэктарам Мікалаем Тыхвінскім.
Агульнае кіраўніцтва ажыццяўлялася гродзенскай губернскай царкоўна-будаўнічай прысутнасцю літоўска-духоўнай кансісторыі. Сумесным намаганнямі храмы звялі за 2 з невялікім гады. Левы прыток Немана. Гэта адна з самых цікавых рэк Беларусі. Зальвянка. Можа, адзіная рака, якая мяняе сваю назву амаль у кожным паселішчы. У Сельве яна Зельвянка, у Падароску Зальвянка, а ў нашых песках Зальвянка. Даўжыня ракі 170 кіламетраў, плошча вадазбору 1940 квадратных кіламетраў. Пачынаецца паміж вёскамі Лідзяны і Кулевічы Свіцкага раёна, цячэ праз Брэскую і Гродзенскую вобласці. Чырвоны мост пабудаваны яшчэ да Вялікай Адчыннай вайны. Першапачатковы ён быў драўляны. Мост быў пафарбаваны ў чырвоны колер, таму атрымаў такую назву. Падчас вайны стары мост быў узарваны. Толькі пасля вызвалення вёскі ад акупацыі быў узведзены новы жалезабетонны мост, за якім засталася першапачатковая назва.